другім паверсе сталовую б зрабіў. А я б на третьем. Сядешь себе такая на самом версе, чаёк попиваешь и за зорками назираешь. Добрый вечер, мои маленькие сябры. Тут треба подумать. А спальный покойчик на якім паверсе будзе, га? И чым вы таким заняты, что и мяне не бачите и не чуете? Ой, привітання, Феечка! Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. А мы тут з Буслікам адказнай справай займаемся. Рыхтуем прапановы для галоўных архітэктараў. Сур'ёзны занятак. А што, дазвольце даведацца, вы прапануеце галоўным архітэктарам? Ой, шмат чаго. Калі яны нашымі ідэямі зацікавяцца, дык такі сюрпрыз для моих сваякоў атрымаецца. Для птушак? Так, зіма ж хутка скончыцца, а яны з выраю прыляцяць. А жыць дзе? На вуліцы? А, вы прапануеце для птушак шмат домікаў пабудаваць. Правильно. Кожнай птушынай сям'і па асабістай кватэры. Добрая ідэя. Але вам трэба не да архітэктараў звяртацца. Архітэктары не будуюць, яны толькі праектуюць дамы, кватэры. Ды мы ведаем, не маленькія ўжо. Мы, Феечка, прапануем архітэктарам для птушачак не проста домікі спраектаваць, а каб у гэтых доміках было шмат розных пакояў. Ого! Так. І як вы сабе гэта ўяўляеце? Ну, напрыклад, мы нібы птушиная сям'я. Ага. Вы матуля, Так. а Нестор быццам тата, а мы ваши детки, так? Уявіла. Тата, напрыклад, на паляванне паляцеў, а вам, матуля, трэба нам вячэру згатаваць. Ага. Так, вячэру, значыцца. Вы час не губляйте, а готуйте, готуйте. Готуйте. Ну, добра. Так, што б мне прыгатаваць маім маленькім на вячэру? Можа, кашу з насення сланечніка? Яны яе вельмі любяць. Слухай, а давай будем спяваць. Давай вось гэтую спяваць. Разом весело лятаць па прасторы, па прасторы, па прасторы. Не-не-не, я хочу іншую песню. Ну? Тик-так, годзікі, мне 4 годзікі. Ой, а мне не падабаецца. Ну, калі ласка, тады сваю спявай, а я сваю. Ну і добра, так і зраблю. Разом весело лятаць па прасторы, па прасторы, па прасторы. Разом весело спяваць па прасторы, па прасторы, па прасторы. 4 годзікі. Даражэнькія мае, а можна крышачку цішэй? У мяне галава ад вашых спеваў разбалелася. Вось, Феечка, што і патрабавалася даказаць. Дзецям проста неабходны свой асабісты пакойчык. А матулі кухня, можна спакойна ежу гатаваць. Так. І пакой для адпачынку неабходны, бо калі тата з палявання вернецца, дзе яму адпачываць? Ці ў госці дзядуля прыляціць унукаў сваіх пярнатых навясціць. Ну, можа такое быць? Можа. А значыць, выйсці адно. Так. Душачкам неабходна шматпакаёвае жытло. Мы так вырашылі. Правильно. Чым яны горшыя за нас? Ага. Нічым. Таму мы свае прапановы для архітэктараў і пішам. Няхай падумаюць, праекты птушыных домікаў намалююць, усё падлічаць. Потым будаўнікі домікі зробяць, і калі сваякі Бусліка з зімоўкі вернуцца, у кожнага будзе сваё асабістае новае жыллё з некалькімі пакойчыкамі. Прыгажусь! Фантазёры вы мае мілыя. Чаму фантазёры? Думаеце, у нас нічога не атрымаецца? Думаю, што так хутка ўсё не зробіцца. Да надыходу вясны і прылёту птушак зусім мала часу засталося. Ну вось, а мы так стараліся. І што зараз рабіць, Феечка? Не вешаць носы. У мяне прапанова. Якая? Давайте і мы, і нашы гледачы, зробім як мага больш звычайных домікаў для нашых птушак. Гэта, вядома, не шматпакаёвыя кватэры, але лепш, чым нічога. І ў кожны домік пакладзем прысмакі, якія яны любяць. Цудоўна! А можаце мне падсказаць, чым птушкі любяць ласавацца? Я ведаю, што насенне сланечніка любімая ежа ўсіх пеўчых птушак. Правильно, Буслік! А проса з задавальненнем ядуць вераб'і, шчаглы і чыжы. Малайчына, Яначка! Пшаніца і авёс – любімая страва жаворонкаў.
Так, толькі запомніце, нельга частаваць нашых пярнатых сяброў нічым салёным, салодкім і вэнджаным. А хлебушек ім можна? Хлебушак можна, але не свежы, а крыху падсушаны. А, зразумела. А яшчэ давайте такія плакаты напішам і паўсюль развесім з вяртаннем дамоў, птушачкі. Ім будзе прыемна. А давайте зробім прыемна нашым гледачам, якія чакаюць. Мультфільм. Глядзім. Глядзім. Ну, а пасля такога добрага мультфільма будзем да сну рыхтавацца. Будзем, толькі паглядзім, ці ўсе цацкі складзены. І яшчэ не забудземся памыць тварыкі і лапкі. Бацькоў цалуем і ў ложачкі бяжым. Добрай ночы, сябры, і чароўных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.